раздзел 29. Алесь і Усяслаў Грыма ішлі дамініканскай вуліцай да святаянскіх муроў. Абодва пераапрануліся з гімназічнай формы ў цывільнае і стараліся трымацца далей ад ліхтароў. Хаця гімназістам старэйшага класа і дазвалялася не вельмі пільнавацца гадзіны, пасля якой вучні павінны сядзець дома, але яны ішлі ў дом, наведванне якога магло не спадабацца начальству. Ды прагулкі без формы не заахвочваліся. А іначай было нельга, будуць глядзець, як на шчанюкоў. Ішлі да Адама Ганорыя Кіркора, рэдактара «Кур'ера Віленскага». У яго збіралася цікавае таварыства, і можна было гаварыць аб жыцці. Бывала і музыка, а ўжо спрэчкі заўсёды. Гаспадар быў з ліберальных, а светнік і не больш, ды яшчэ з памяркоўных. Нехта з дэмакратаў у запале спрэчкі назваў яго аднойчы нават калабарацыяністам, але гэтага не падтрымалі нават злоснікі. Проста жыў па прынцыпе, абы ціха было. Часам запабягаў перад уладамі і імем імператара, але сяды тады і яго прарывала злосцю. Ён дазваляў збірацца ў сваёй кватэры самым розным людзям з крайнімі нават палітычнымі поглядамі. Пачатак сакавіка плакаў капяжамі і ўначы. З даха ўраз-пораз спаўзаў і ляскаўся цяжкі падталы снег. Святло ліхтароў весела гуляла на сотнях ледзякоў. Вёў Алеся знаёміць з людзьмі Усяслаў Грыма. «Пакрычаць там сёння», — сказаў Грыма. «Усе крычаць», — сказаў Алесь. Увесь люты ішоў у Парыжы міжнародны кангрэс, які прыляпіў на чало імперыі ярлык слабасці і непатрэбства і завяршыў урэшце ганебную разгромную вайну не менш ганебным мірам. «Набілі морду», — бурчэў цельпукаваты Грыма. «Вось вам. На вазах харч вязуць, гарматы разрываюцца. Ваяваць развучыліся. Шпіцрутыны, гэта мы умеем». Кіркор жыў у будынку былога універсітэта. Хлопцы азірнуліся. Паглядзелі ў бок губернатарскага палаца, цікнулі вокам у цёмную арку двара Сарбевіуса. Наглядчык Цэзар Георгіевіч па класнай мянушцы Цэрбер Гаргонавіч мог трапіцца паўсюль. Яны перабеглі вуліцу і нырнулі ў пад'езд. Падняліся па сходах, пастукалі ў дзверы. Сустрэла іх пакаёўка, узяла паліто. Праз шчыліну дзвярэй даляталі галасы. Гаспадар, убачыўшы Грыму, развёў рукамі, быццам хацеў абняць. А зызлы, усё яшчэ загарэлы, дарма што зіма прайшла, твар яго як бы пацяплеў ад усмешкі. «Змена маладая! Надзея мілай радзімы! То што, Усяслаў, гэта і ёсць твой князь?» «Але, толькі ён не мой, а свой». «Ухваляю, ухваляю, князь. Рэферат ваш аб народных песнях упадабаў выключна. Верце слову бітага этнографа. Прашу, прашу да мяне». У невялічкай гасцёўні з мяккай мэбляю і сінімі сценамі, упрыгожанымі медальёнамі з эмалі і ідылічнымі гравюрамі з народнага побыту, было поўна людзей. Курылі, пілі каву ля кутняга століка, спрачаліся. Раздаваліся выгукі, смех, воплескі, відаць, узнагарода камусьці за трапнае слова. Змешваліся польская, французская, беларуская мовы. «Давайте, маладыя людзі, будьце як дома», — гасцінна запрашаў Кіркор, робячы, магчыма, занадта выразныя рухі маленькай зграбнай рукой. Відаць было, што ён
не без славалюбства, ганарыцца і гэтым зборышчам, і гасцёўняй, і людзьмі, сабранымі ў ёй, і атмасферай дасціпнасці, лёгкай ігры мазгавых звілін, спрэчак і ўсяго іншага. На вялікае сваё засмучэнне хлопцы амаль адразу ўбачылі аднакласніка, графа Ігнацыя Лізагуба. Ён стаяў з нейкім хударлявым, сухотным на выгляд чалавекам і ледзь адказаў на прывітанне. У чорным, бездакорным сурдуце, вельмі стрыманы, вельмі выхаваны. Ён гаварыў і усміхаўся белымі зубамі, а усмешка была халодная, абыякавая. Валасы бліскучыя ад брыльянціну, нібы карова ягоную галаву лізала. Вочы тытунёвага колеру, абыякава ўважныя. Нібы не 17 яму, а ўсе 50 такі карэктны. «Вам пашанцавала, маладыя людзі», — мякка сакатаў Кіркор. «Сёння ў мяне якраз найбольш цікавыя людзі. Рэдка бывае так, каб у кожнага знайшоўся вольны вечар. Але сёння вы ўбачыце цвет новай віленскай грамады. Прашу быць як дома». І пабег да іншых людскіх колцаў, улагоджваць, змешваць людскія плыні, там кінуць досціп, там іранічны сказ, нібы вядро вады на занадта зыркае полымя. Хлопцы асталіся адны. «А ты ведаеш, — сказаў Алесь, — мне ён не падабаецца». «Нешта праўды тут ёсць», — пакруціў цяжкай галавою Грыма. «Хоча, каб усе былі адзін у адзін, святыя ды божыя. Бач, унь Ходька Ігнацый сядзіць. Паэтаў цёзка па прозвішчы, багатыр. З ім ён аб залатым веку пагаворыць, а той граф Тышкевіч, чалавек добры, адукаваны. Археалагічныя раскопкі вядзе. З гэтым пагамоніць аб тым, як цяжка было жыць нашым продкам. З Ходькам, з Тызенгаузам. А што тут Лізагуб робіць? Правае крыло суполкі змену сабе рыхтуе. Каго ты яшчэ ведаеш? Унь той, бачыш, з нервовым, тонкім абліччам». У кутку, асобна ад усіх, сядзеў худы, высакалобы чалавек у бутэлечнага колеру сурдуце і шырокім белым гальштуку. Рукі з доўгімі пальцамі нервова гулялі брэлокамі гадзінніка, перабіралі іх, як ружанец. Калі спрэчка выбухала раптам пагрубелымі ад запалу галасамі, чалавек моршчыўся, як моршчыцца меламан з абсалютным слыхам, пачуўшы скрогат цагліны аб цагліну. Мяккае, вельмі беларускае аблічча чалавека было тонкае і жоўтае. Доўгія, трохі блізка адно да аднаго пасаджаныя вочы глядзелі сумна і засяроджана. І буйнымі добрымі хвалямі падалі на плечы русыя валасы. «Хто такі?» — спытаў Алесь. «Цыракомля, паэт. Па-польску піша. І па-беларуску таксама. А той?» — Алесь паказаў на невялічкага чалавека, які піў каву ля кутняга століка і, здаецца, быў заклапочаны больш за ўсё тым, каб не паказаць сваёй ніякавасці перад усімі гэтымі людзьмі, каб узяць і паставіць кубачак з належнай годнасцю. Занадта інтэлігенцкі шыракаваты твар з добрымі, відаць, блізарукімі вачыма. Такому б сядзець у хаце, такому б замест сурдута нават тут больш пасаваў бы шлафрок. «Чакай», — сказаў Алесь. «Гэтага я даволі часта бачу на вуліцы. Ён што, таксама жыве недзе на нямецкай? У доме на рагу нямецкай і дамініканскай. Не, у другім ад рага. А на рагу Цыракомля жыве». «Ён хто?» «Я яго кепска ведаю. Ведаю, што працуе арганістам
у святаянскім касцёле. Дзіўна, чаму ён тут бывае? Але тут наогул даволі разнамасны хаўрус. І прозвішча не ведаеш? Яно табе нічога не скажа. Манюшка. Алесь усміхнуўся. Сапраўды смешнае прозвішча. Нібыта маленькі Манюка. І раптам усплыла ў памяці размова дзвюх жанчын, якую выпадкова пачуў на вуліцы краёчкам вуха. Жанчыны былі ў глыбокай жалобе. І гэта, а таксама іхнія заплаканыя вочы і маладосць і пекната прымусіла Алеся прыслухацца і запыніцца. У святога Яна на аргане нібыта сам Бог іграе, сам Бог. У горы такім. І тут вуліца аднесла іх далей, згубіла сярод натоўпу, назаўсёды вырвала з памяці, з жыцця. «Грыма?» — сказаў Алесь. «Я чуў аднойчы, як святаянскага арганіста назвалі Богам». «Пэўна, касцельныя дэвоткі», — буркнуў Грыма. «Ну, не кажы. Кожны горад — гэта, брат, горад казак. Ідзе артылерыйскі паручнік, а ў патэнцыі ён Наполеон. Памірае ў багадзельні стары, выкідаюць з-пад ягонага сенніка спісаную паперу. Потым частка гэтых паперак разам з газетамі трапляе між дзвярыма і цыратай, якою іх абабілі. А праз 100 год мяняюць цырату і выпадкова знаходзяць паперкі, і тады выяўляецца, што ў багадзельні памёр найвялікшы паэт часу. Прырода любіць хаваць брыльянты і золата ў тленны глей і смешную абалонку. «Разышоўся», — буркнуў Грыма. «А можа, і сапраўды ў святога Яна грае сам Бог? Трэ было б схадзіць. А з гімназіі паляцець хочаш? Захаджэнне на каталіцкія набажэнствы». А гаспадар тым часам ужо каціўся да іх. «Нелюдні! Нелюдні! Сугнеі! Не могуць самі пайсці туды, дзе ім цікава. То хадзем!» Падвёў іх да купкі людзей. «Знаёмцеся, пан Грыма, князь Загорскі». У сярэдзіне колца сядзелі на канапе 2 чалавекі. Адзін, мужыкаваты, дзіклівы, яшчэ малады, глядзеў на хлопцаў з некаторым выклікам, нібы менавіта ад яго залежала прыняць навічкоў у размову ці не. Але галоўным у размове быў відавочна не ён. На краёчку канапы, у кутку, сядзеў, зручна ўціснуўшыся ў мяккую падушку, нібы патануўшы ў ёй круглаватай фігуркай, маленькі дабрадушны гарбун. Горб у яго быў невялічкі і нагадваў бы лёгкую сутуласць, калі б толькі правае плячо не было вышэй за левае. Гэта акалічнасць не зрабіла, відаць, ніякага дрэннага ўплыву на псіхічны склад гарбуна. На круглым мяккім абліччы блукала ўсё даравальная, расчуленая усмешка. Гарбуну было год 45, але праставатыя блакітныя вочы, светла-русыя валасы, у якіх цяжка было заўважыць сівізну, румяны усмешлівы рот надавалі ягонаму абліччу добры, наіўны, у нечым дзіцячы выраз. Зірнуўшы на яго, нельга было не сказаць: «Ах, які добры чалавек! Трошкі, відаць, баба, але проста цудоўны». «А ото нашы 2 вінцукі», — знаёміў гаспадар. «Абодва паэты, абодва добрыя грамадзяне, абодва добрыя мужы». «Ну, проста хоць ікону з мяне пішы», — буркнуў мужыкаваты. «Абодва добрыя патрыёты, любяць радзіму, любяць. Знаёмцеся». «Каратынскі», — зноў жа з выклікам працягнуў Алесю руку мужыкаваты. І Алесь падумаў, што гэты падкрэслены выклік ад неабходнасці сцвярджаць сваю годнасць. Відаць, худародны, можа, нават з сялян.
Дунін Марцінкевіч, падаючы пульхную руку, мяккім голасам сказаў гарбун. Прашу не блытаць з Марцінкевічамі Асановічамі і Марцінкевічамі Мустафамі. Я пакуль што не татарын. Хаця... І ён засмяяўся. Татарынам тутэйшым быць, даль Бог, нядрэнна. Мова адна. Кітаб нічым не горшы за блажэннага Аўгустына. І жонак можна аж 7 мець. Ягонае кругленькае цела калыхалася ад дабрадушнага смеху. Ды ён яшчэ і вальтар'янец, заўважыў з карэктным гумарам Ходька. Будзеце адказваць на тым свеце, пане Вінцук. І не буду, і зусім не буду, калыхаўся гарбун. У жартах граху няма. І што ж, што татарын? Усякае дыханне хваліць пана Бога. Кіркору, відаць, было замала рэкамендацый, хаця для Алеся абодва паэты, як людзі, былі ўжо зразумелыя. Абодва на гаворцы пішуць. На літоўска-мужыцкай. Алесь звёў бровы. Па-беларуску, значыць. Ходька нахмурыўся. А вочы Марцінкевіча раптам на адно імгненне перасталі быць усмешлівыя. Зірнулі на хлопца добразычліва, цвёрда. Эге, падумаў Алесь. Не такі ты, відаць, прасцячок, не такая божая душа. Ты, брат, дзе трэба, і характар можаш паказаць. І супакоіўся, што знайшоў зразумелага і блізкага чалавека. Бачыце, сказаў Ходька, вось ён, першы плён вашай працы. З'явіўся ўжо беларус, ды яшчэ і князь. Глядзіце, каб хутка не з'явілася яшчэ замест мужыцкай гаворкі нейкая беларуская мова. Я не чытаў твораў пана Марцінкевіча, сказаў Алесь. Але існаванне беларускай мовы не залежыць ад нашых з вамі жаданняў, пане Ходька. Як яе не называй, яна проста існуе. Непачцівы Грыма, як заўсёды, рэзнуў проста ў Ходькавы вочы. Разважаеце вы, шаноўны пане, з багатай магнацкай званіцай. Гэтыя словы аб гаворцы нам у зубах навязлі. Вы тутэйшы, але прабачце, чым тады гэтыя вашыя разважанні адрозніваюцца ад разважанняў нябожчыка імператара? Кіркор азірнуўся. Зусім непрыкметна для іншых. І адразу супакоіўся, заўважыўшы, што ніхто не звярнуў увагі, што ўсе свае, што ўсе з цікавасцю чакаюць працягу спрэчкі. Ходька холадна сказаў. Я паляк беларускага паходжання. Памятаючы гэта, вы не можаце ўпікнуць мяне ў чужой крыві, у нелюбові да зямлі, на якой я нарадзіўся, у няведанні гаворкі, на якой гавораць яе мужыкі. Я павінен яе ведаць, бо як тады іначай весці гаспадарку? Выйдзе нешта накшталт непрыемнасці з вавілонскай вежай. Але я лічу, гэтая гаворка зжыла сябе, як зжыла сябе яшчэ некалькі стагоддзяў назад беларуская ідэя. Нічога не зрабілі, акрамя войнаў і звад. Толькі Біблію адны з першых надрукавалі, сказаў Алесь. Першыя сярод усходніх славян. У вачах Марцінкевіча Алесь заўважыў пільную цікавасць. Можа, вы не будзеце мяне перабіваць, сказаў Ходька. Калі ласка, сказаў Алесь, я проста ўдакладніў некаторыя не зусім пэўныя пастулаты пана. Дык вось, сказаў Ходька, ідэя скампраметавала сябе. Або вы яе скампраметавалі, буркнуў Грыма. Ажыўляць нябожчыкаў — гэта не справа гісторыі. Мы проста адгалінаванне польскага племені, слабое, чэзлае, якое ідзе дарогаю апалячвання. І хоць гэтай гаворкай гавораць 5 мільёнаў, але яна проста рабочая мова.
каб работнікі рознага паходжання разумелі адзін аднаго. «Добра», — сказаў Алесь. «Цяпер я скажу некалькі слоў. Ажыўляць нябожчыкаў, канешне, справа малакарысная. Але што вы скажаце, калі ў магіле б'ецца чалавек, які часова ўпаў у летаргію? Калі ён кліча на дапамогу і задыхаецца? І вы, тыя, што закапалі яго, што здрадліва кінулі ў цяжкі час і цяпер паселі на яго магілу і бенкетуеце? Вы хочаце пачакаць яшчэ трошкі, пакуль ён не памрэ або не звар'яцее? Няхай паляк труп або паляк вар'ят, чым жывы беларус. Калісьці ён стварыў моцны арганізм. Моцны, хаця і несправядлівы, як усё тады. Выдаваліся кнігі, паэты пісалі вершы, воіны вызначаліся мужнасцю, жанчыны пяшчотай, прыгажосцю і адукаванасцю. Дзяржаўныя дзеячы, хто дурасцю, а хто і мудрасцю, як паўсюль на зямлі. Будаваліся цудоўныя гарады, гожыя храмы і палацы, было шмат адукаваных людзей. Мы паказалі сябе і пад Крутагор'ем, і пад Грунвальдам як сапраўдныя, чыстай вады, шчырыя і мужныя славяне. Крывёй заваявалі права на роўнасць між іншых славян. І тут пайшло. Дзеля сваёй кішэні нашы магнаты, усе гэтыя радзівілы, друцкія, сапегі, хрыбтовічы. Ён бачыў толькі іронію. І таму злаваўся. І нам аддзячылі за ўсё. І вось мы пад зямлёй, у летаргіі. А вы гаворыце аб рабочай мове 5 мільёнаў, на якой іх толькі і можна зрабіць пісьменнымі. 5 мільёнаў! Ці не занадта многа для рабочай гаворкі? «Я паважаю вашы пачуцці», — сказаў Ходзька. «Але ці не занадта вы малады, каб...» «Чакайце», — сказаў са свайго кута Саракомля. «Гэта забаронены ўдар». «Чаму забаронены?» — умяшаўся Лізагуб. «Мы сапраўды яшчэ мала ведаем у параўнанні з панам Ходзькам». «Малады чалавек», — сказаў Саракомля. «Веды і вера ў радзіму — розныя рэчы». «Магчыма, пане Кандратовіч», — у голасе Лізагуба прарвалася непрыязная нотка. «Я проста кажу, што некарэктна перапыняць старэйшага госця». Ходзька кінуў на яго ухвальны позірк. «Я ўдзячны вам, не турбуйцеся. У мяне яшчэ няма старэчага маразму». «Паважаю пана», — сказаў Лізагуб, «але дадам толькі адно. Брыдка, калі адукаваны чалавек, князь, пачынае насіць лапці праз нейкія там меркаванні. Гаворка, гэта для людзей вашай культуры тое самае, што лапці замест чаравікаў». «Глупства», — раптам сказаў Марцінкевіч. «Выходзіць, я лапцюжны паэт? І пан Кандратовіч таксама?» «Не звяртайце ўвагі», — нервова сказаў Саракомля. «Я не хачу пакрыўдзіць пана Лізагуба, сказаўшы, што яго словы — праява злачыннай абыякавасці да перакананняў». І замкнуўся, нервова перабіраючы брэлокі. Лізагуб на знак павагі да слоў паэта схіліў галаву. Усім было трохі ніякавата. Алесь бачыў, што ўсе глядзяць на яго. Нават Манюшка кінуў сваю каву і ўглядаўся, мружачы добрыя вочы. «Я адкажу спачатку пану Марцінкевічу», — сказаў Ходзька. «Не, я не кажу, што ваша паэзія лапцюжная. Я з прыемнасцю слухаю вашы ідыліі. Ваша сялянка — гэта добра. Калі-небудзь я напішу такую ідылію, што вы не будзеце ведаць, куды схавацца ад людскога смеху», — буркнуў Гарбун. «Не, яна не лапцюжная.
яна недарэчная. Пішучы на беларускай гаворцы, вы насаджаеце сярод мясцовага люду, сярод мужикоў і нават сярод некаторых дваран, як мы бачым, правінцыялізм. Дунін Марцінкевіч засмуціўся, развёў рукамі. Я не хачу звадаў, глуха сказаў ён. Я хачу і намагаюся пераканаць у патрэбнасці гэтага ўсіх. Я хачу, каб усім было добра, каб на зямлі панавалі гармонія і радасць. Досыць ужо вытрымаў агню гэты няшчасны край. І што ж, мяне кусаюць адусюль. Няма такога сабакі, які не палічыў бы сваім абавязкам ухапіць мяне за нагу. А я не хачу даваць кухталі людзям. Нават дрэнныя. Яны людзі. Гуманізм, які б'юць і справа, і злева, буркнуў Грыма. Зноў тое самае. Але Гарбун, відаць, не заўсёды трымаўся таго правіла, што людзям трэба дараваць, нават калі яны кусаюць за ногі. На ягоныя вусны ўспаўзла павольная разумная усмешка. Самае дзіўнае, што ніхто не выступіў супраць маёй паэзіі ў каралеўстве, у Польшчы. Лаюцца толькі тыя, каму гэтая справа павінна была б стаць блізкай. Нашы паны. Больш ваююць за Польшчу, чым самі палякі. Відаць таму, што ніколі ім не быць ні беларусамі, ні палякамі, ні немцамі, хоць яны схільны быць і тым, і другім, і трэцім. Зразумейце, пані Марцінкевіч, сказаў Ходька, я не супраць гэтага як рэдкасці, як своеасаблівага рарытэту. Але ж гэта наследаванне нязграбных тутэйшых песняў. Ці варта паўтараць тое, што памрэ? І тут Алесь убачыў, як гаротна затрэсліся вусны інтэлігентнага, каратказорага чалавека, які дарма намагаўся схаваць за кавай сваю разгубленасць і ніякавасць. Я таксама генте альбарутенус натьёне палонус, сказаў Манюшка. Мяркую, нядрэнны паляк. Мне добра быць палякам. Але я ніколі не дайду да думкі, што быць палякам азначае душыць астатніх. Быць палякам — гэта хутчэй змагацца за шчасце астатніх. І вы дрэнна цяміце ў музыцы, пан Ходька, калі ганіце тутэйшыя песні. Гэта ўжо я магу вам заявіць. На твары чалавечка на хвіліну з'явіліся рысы вышэйшай адухоўленай прыгажосці. А мо сапраўды Бог, падумаў Алесь. Яны, песні, не хочуць быць рарытэтамі. Яны звіняць, смяюцца, плачуць. Нават уначы ў сне я чую іхнія галасы. Я ад Польшчы, я і ад іх. І нібыта звяў. Зноўку сеў, не ведаючы, куды падзець рукі. Манюшка і Дунін Марцінкевіч пераглянуліся. Гарбун усміхнуўся, схіляючы галаву. Што ж, спытаў Ходька, замест чымарозы смярдзючы мужик? Я з мужикоў, сказаў Каратынскі. Будзеце злоўжываць гэтым, скончыцца дрэнна. Што ж, сказаў Ходька, шлях натуральны. Замест культурнага, памяркоўнага гаспадара п'яны кат з бізуном. Мы не хочам ні ката, ні гаспадара, сказаў Грыма. Мы хочам волі. Атрымаеце бізун. Вам далі магчымасць часова развіваць сваю гаворку, бо вы наш фарпост. Але тое, што робіцца тут, гэта ўжо занадта. Пісаць на ёй, называць сябе быдлячым імем, калі мы дазволім такое, вас самнуць. Алесь адчуў,
што ў яго звініць у галаве ад гневу. Мы, здаецца, пачыналі спрэчку з вамі. Ходька з цікавасцю глядзеў на шаравокага маладога чалавека. Кажыце далей, памяркоўна дазволіў ён. Нам не трэба нічыйго дазволу на тое, каб дыхаць, перахопленым горлам сказаў Алесь. А пісаць і гаварыць на сваёй мове гэтак натуральна, як дыхаць. Ён павысіў голас. Мы не хочам быць нічыім фарпостам. Чым слова магнат лепшае за слова барын? Досыць, панюхалі. І тут Ходька усміхнуўся, нібы намацаў у абароне хлопца трэшчыну. Алесь бачыў вочы гарбуна, арганіста, сыракомлі. Ва ўсіх гэтых вачах жыла трывога. А Ходька падаўся галавой наперад і ціха працадзіў. Хіба не стала нашаму мужику горш жыць пасля прыяднання да Расіі? Адразу салдатчына, павышэнне падаткаў. Сыракомля нецярпліва перапыніў яго. Ходька, гэта жорстка. У маладога чалавека не столькі ведаў. І ягоныя перакананні. Алесь узняў руку. Не трэба, пані Кандратовіч. Ён усміхнуўся. Тое, што мне трэба, я ведаю добра. І перакананні ў мяне цвёрдыя і абгрунтаваныя, у адрозненне ад пана Ходькі. То стала горш? Настойваў магнат. Стала горш, спакойна сказаў Алесь. Акрамя старых паноў, нас з вамі з'явіліся новыя. І прычына гэтай галечы тое, што на ўсе старыя ланцугі павесілі яшчэ адзін, новы, грошы. А грошай у мужика пры цяперашнім стане быць не можа. У яго адбірае іх тое, што страшней за чуму, вайну, страшней за ўсё на свеце. Чырвоныя плямы папаўзлі па шчоках у Ходькі. Што ж гэта такое? Страшнейшае за ўсё? Ціха спытаў ён. Алесь пабялеў ад хвалявання. А потым у цішу упала адно толькі слова. Прыгон. Вочы ў Лізагуба звузіліся. Стаяла цішыня. Алесь спяшаўся дагаварыць. Мы ніколі... Голас ягоны зазвінеў. Чуеце, мы ніколі не паддамося ні вам, ні немцам, нікому. І не таму, што мы не любім вас, а таму, што кожны чалавек мае права на роўнае шчасце з другім, а шчасце толькі ў сваім доме. І не можа быць шчаслівы здраднік свайму дому, бо ён назаўсёды застанецца чалавекам другога гатунку. Вось. Вось і ўсё. Панове, перабіў Кіркор, панове, уладаю гаспадара забараняю вам гэтую спрэчку. Гарбун паклаў руку на плячо Алесю, паціснуў. У мяне ёсць дачка, Каміла, сказаў ён. Бог ты мой, якія вы падобныя. У доўгай паўзе прагучэў самотны голас сыракомлі. Якая ж гэта нязведаная парасць расце. Ён і Манюшка ішлі ў адну дарогу за Алесем і Усяславам. Лізагубы Ходька пайшлі асобна, хоць пэўны час ім было і па дарозе. На рагу Святаянскай і універсітэцкай Манюшка прытрымаў Алеся і паказаў яму налева, на касцельны гмах. Музыку любіш? Але то прыходзь сюды. Я ведаю, табе нельга, але унь там дзверы на хоры.
Прыходзь падчас імшы і проста так. Я там часта. Музыка, князь, не ведае розніцы вераванняў. Сыракомля маўчаў усю дарогу. Ягонае маладое яшчэ тонкае аблічча выглядала на хворае. Ён моўчкі хутаўся ў футра і нагадваў худую зябкую птушку. І толькі на скрыжаванні, дзе абодвум старэйшым трэба было павярнуць налева, паэт паклаў руку на плячо Алесю. Я, пэўна, не дажыву. Але вам, дай вам Бог удачы, дай вам Бог перамогі.